Па традыцыі урачыстасці пачынаецца тут, на плошчы Свабоды. 74 гады мінула з тое пары, калі ў ноч на 28 ліпеня 44-га савецкія войскі нарэшце авалодалі горадам і крэпасцю. За мужнасць і гераізм, праяўлены пры вызваленні Брэста, 47 воінскім злучэнням і часцям прысвоена ганаровае званне Брэсцкі, а 28 воінам званне Героя Савецкага Саюза. І сюды прыходзяць людзі, каб аддаць даніну павагі тым, хто гартаваў і заваяваў для нашчадкаў гэтую перамогу – солдатам Великой Айчины. Этот день ценим то, что мы, ветераны войны, помним и начало войны, и конец войны. Брэст прымае гасцей. На гэты раз павіншаваць горад над Бугам яго жыхароў прыехалі прадстаўнікі 30 дэлегацый, як з блізкага, так і далёкага замежжа. Уникальный город, который дал пример всем и всему миру, как надо отстаивать свою родину, как надо любить свою родину, как надо воевать за свою родину. И на этом примере как раз пришла та победа, которую мы сейчас празднуем. Слово віншавання таксама гучалі ад дэлегацый Украіны, Польшы, Расіі, Ізраіля, Нідерланда, Францыі. Усе жадалі гораду і яго жыхарам толькі далейшага росквіту, дабрабыту і паабяцалі, калі запросяць, прыехаць у наступным годзе на тысячагоддзе горада над Бугам. Афіцыйны старт святочная праграма ў абласным цэнтры атрымала ў самым сэрцы горада, ля помніка тысячагоддзю, які стаў візітнай карткай Брэста. Са слоў кіраўніка гарадской выканаўчай улады Александра Рагачука, першапачаткова планавалася, што 999 дзень нараджэння горада будзе адзначацца сціпла, але потым прынялі іншыя рашэнні. І гэтыя святы можна разглядаць як генеральную рэпетыцыю да святкавання тысячагадовага юбілею. Мы постарались максимальное количество площадок городских именно ввести в эту программу празднования. Главное, что есть настроение у брестчан, и думаю, что и погода будет нам помогать в этой ситуации. Поэтому всех с праздником. А на бульвары Шевченка усе браставчане і госці горада змаглі акунуцца атмасферу 90-х і нулявых. Такую мэту поставілі арганізатары традыцыйнага свята, чытаючы бульвар. Паслухаць вершы ў выкананні знакамітых берасцейскіх паэтаў і пісьменнікаў. Прэм'ера сядзення 90-х, пазнаёміцца з кнігамі, што былі забаронены ў СССР, памаляваць, паўдзельнічаць у розных конкурсах, а таксама пачуць песні 90-х і пабачыць гаджеты тых часоў. Усё гэта на чытаючым бульвары. Удзельнікі свята нібыта на машыне часу апынуліся ў мінулым. Наш праздник книги «Читающий бульвар» в этот год, в год 990-летия нашего замечательного города Бреста, проводится уже в 9-й раз. Очень приятно, что вот в этом году у нас такое большое количество людей. Наверное, их привлекают наши интереснейшие площадки, ведь уже несколько лет мы проводим праздники тематические. Мы шагаем по десятилетиям истории нашего города. Які ж сюрпрыз падрыхтуюць арганізатары чытаючага бульвара да міленіума горада пакуль у сакрэце. Але яны з упэўненасцю азначаюць, будзе вельмі цікава.